Кніга роду, раздзел 39. А Язэп быў завезены ў Егіпет, і купіў яго Патыфар, урадовец фараона, начальнік варты, егіпцянін з рукі ізмаэльцаў, якімі быў ён прыведзены. І Господ быў з ім, і ён быў чалавекам, якому добра вялося ва ўсім, і ён жыў у доме гаспадара свайго. І той добра разумеў, што Господ з ім, і ва ўсім, што ён рабіў, рука яго ім кіравала. І Язэп знайшоў ласку ў гаспадара свайго і паслугаваў яму. І сталася, пасля таго, як той паставіў яго над домам сваім і ўсё, што меў, даручыў яму. Дабраславіў Господ дом егіпцяніна дзеля Язэпа. І было дабраславенне Господа на ўсёй маёмасці яго, як у доме, так і на полі. І той аддаў усё, што меў у рукі Язэпа. І не ведаў з ім ніякага іншага клопату, акрамя як пра хлеб, якім пасяляўся. А быў Язэп прыгожы тварам і прывабны знешне. Дык звярнула вочы свае на Язэпа, жонка гаспадара яго, і кажа: «Спі са мною». Але ён не згадзіўся і сказаў ёй: «Вось жа гаспадар мой усё мне даручыў, і не рупіцца ні пра што ў доме сваім, і не можа ніхто быць важнейшым у доме гэтым, чым я, і нічога мне не забараніў, апроч цябе. Ты ж жонка яго. Дык як я магу дапусціцца гэтага вялікага злачынства і грашыць супраць Бога?» І падобнымі словамі штодзень дакучала жанчына юнаку, але ён адмаўляўся ад чужаложства. Здарылася аднаго дня, што ўвайшоў Язэп у дом і займаўся сваёй справай без сведкаў. А яна, схапіўшы яго за полае адзенне, сказала: «Паспі са мной». А ён, пакінуўшы плашч у яе руках, уцёк і выйшаў вонкі. Калі жанчына ўбачыла, што ён пакінуў плашч у яе руках і ўцёк вонкі, паклікала дамоўнікаў сваіх і сказала ім: «Вось прывёў ён мужчыны гебрая, каб ён здзекаваўся з нас. Ён увайшоў да мяне, каб быць са мною. Калі я закрычала і пачуў ён голас мой, пакінуў ён плашч, які трымала, а сам уцёк вонкі». І затрыманы плашч паказала мужу, які вярнуўся дамоў, і сказала падобныя гэтым словы: «Увайшоў да мяне паслугач гебрай, якога ты прыняў, каб ён насмяяўся з мяне. А калі пачуў крык мой, пакінуў плашч, які трымала, і ўцёк вонкі». Гаспадар, выслухаўшы гэтыя словы жонкі, моцна разлаваўся і пасадзіў Язэпа ў вязніцу, дзе знаходзіліся вязні фараона. І там яго зняволілі. А Господ быў з Язэпам і пашкадаваў яго, даў яму ласку ў вачах начальніка вязніцы. І ён аддаў у рукі Язэпа ўсіх вязняў, якіх трымалі пад вартай, і што толькі трэба было там зрабіць, ён рабіў. А начальнік вязніцы не сачыў ужо за тым, што ў яго руцэ было, бо Господ быў з ім і кіраваў усімі яго справамі.